Назва дыктанта «Гімн мове». Чытаю весь тэкст. Родная мова, такая знаёмая кожнаму з маленства, застаецца самай загадкавай і дзівоснай з'явай. Без мовы не было б чалавека, яго дапытлівай думкі, якой было мала зямной прасторы. Яна сягала ў бязмежжа космасу, прагна ўзіралася ў зоркі, спрабуючы прачытаць таямніцу ўзнікнення сусвету. Пакуль чалавек ствараў мову, яна будавала ягоную душу, вучыла адчуваць і думаць вобразамі. З добразычлівымі іншапляменнікамі добра было абменьвацца таварамі, адначасова і непрыкметна ўзбагачацца новымі словамі, перанятымі ад чужынцаў. Плямёны прыстасоўваліся да ўмоў, імкнуліся выжыць і выхаваць нашчадкаў, агарадзіць іх ад чужога ўплыву. Бо дзіця, выхаванае на чужой мове, будзе любіць чужую больш, чым родную. Самыя мудрыя і памятлівыя людзі племені захоўвалі веды, перадаючы іх з вуснаў у вусны, з пакалення ў пакаленне. Са звычайных, будзённых слоў, сагрэтых душэўным цяплом, высвечаных фантазіяй, ствараўся неад'емны скарб народа. Мы багатыя нашчадкі, бо маем больш за 40 тамоў сабраных і выдадзеных твораў беларускага фальклору. Записываем назву дыктанта. Гімн мове. У тэксце будзе 4 абзацы. Першы сказ записываем з чырвонага радка. Родная мова, такая знаёмая кожнаму з маленства, застаецца самай загадкавай і дзівоснай з'явай. Записываем. Родная мова такая знаёмая кожнаму з маленства застаецца самой загадковой и дзівоснай з'явай. Правяраем. Родная мова, такая знаёмая кожнаму з маленства, застаецца самай загадкавай і дзівоснай з'явай. Наступны сказ. Без мовы не было б чалавека, яго дапытлівай думкі, якой было мала зямной прасторы. Записываем. Без мовы не было б чалавека, яго дапытлівай думкі, яго дапытлівай думкі, якой было мала зямной прасторы. Правяраем. Без мовы не было б чалавека, Яго дапытлівай думкі, якой было мала зямной прасторы. Наступны сказ. Яна сягала ў бязмежжа космасу, прагна ўзіралася ў зоркі, спрабуючы прачытаць таямніцу ўзнікнення сусвету. Записываем. Яна сягала у бязмежжа, космасу, прагна узіралася у зоркі. Спрабуючы прачытаць таямніцу узнікнення сусвету. Правяраем. Яна сягала ў бязмежжа космасу, прагна ўзіралася ў зоркі, спрабуючы прачытаць таямніцу ўзнікнення сусвету. Наступны абзац записываем з чырвонага радка. Пакуль чалавек ствараў мову, яна будавала ягоную душу, вучыла адчуваць і думаць вобразамі. Записываем. Пакуль чалавек ствараў мову, яна будавала ягоную душу, вучыла адчуваць і думаць вобразамі. Правяраем. Пакуль чалавек ствараў мову, яна будавала ягоную душу, вучыла адчуваць і думаць вобразамі. Наступны сказ з чырвонага радка. З добразычлівымі іншапляменнікамі добра было абменьвацца таварамі, адначасова і непрыкметна ўзбагачацца новымі словамі, перанятымі ад чужынцаў. Записываем. З добразычлівымі іншапляменнікамі добра было обмениваться товарами. Адначасова і непрыкметна узбагачацца новымі Словамі. Перанятымі ад чужынцаў. Правяраем. З добразычлівымі іншапляменнікамі добра было абменьвацца таварамі, адначасова і непрыкметна ўзбагачацца новымі словамі, перанятымі ад чужынцаў. Наступны сказ. Плямёны прыстасоўваліся да ўмоў, імкнуліся выжыць і выхаваць нашчадкаў, агарадзіць іх ад чужога ўплыву. Записываем. Плямёны прыстасоўваліся да умоў, імкнуліся выжыць і выхаваць нашчадкаў. Агарадзіць іх ад чужога уплыву. Правяраем. Плямёны прыстасоўваліся да умоў, імкнуліся выжыць і выхаваць нашчадкаў, агарадзіць іх ад чужога ўплыву. Наступны сказ. Бо дзіця, выхаванае на чужой мове, будзе любіць чужую больш, чым родную. Записываем. Бо дзіця, выхаванае на чужой мове, будзе любіць чужую больш, чым родную. Правяраем. Бо дзіця, выхаванае на чужой мове, будзе любіць чужую больш, чым родную. Наступны сказ з чырвонага радка. Самыя мудрыя і памятлівыя людзі племені захоўвалі веды, перадаючы іх з вуснаў у вусны, з пакалення ў пакаленне. Записываем. Самыя мудрыя і памятлівыя людзі племені захоўвалі веды, перадаючы іх з вуснаў у вусны. З пакалення у пакаленне. Правяраем. Самыя мудрыя і памятлівыя людзі племені захоўвалі веды, перадаючы іх з вуснаў у вусны, з пакалення ў пакаленне. Наступны сказ. Са звычайных, будзённых слоў, сагрэтых душэўным цяплом, высвечаных фантазіяй, ствараўся неад'емны скарб народа. Записываем. Са звычайных будзённых слоў, сагрэтых душэўным цяплом, высвечаных фантазіяй, ствараўся неад'емны скарб народа. Правяраем. Са звычайных будзённых слоў, сагрэтых душэўным цяплом, высвечаных фантазіяй, ствараўся неад'емны скарб народа. Наступны сказ. Мы багатыя нашчадкі, бо маем больш за 40 тамоў сабраных і выдадзеных твораў беларускага фальклору. Записываем. Мы багатыя нашчадкі, бо маем больш за 40 тамоў сабраных і выдадзеных твораў. Беларускага фальклору. Правяраем. Мы багатыя нашчадкі, бо маем больш за 40 тамоў сабраных і выдадзеных твораў беларускага фальклору. Назва дыктанта «Гімн мове». Чытаю весь тэкст. Родная мова, такая знаёмая кожнаму з маленства, застаецца самай загадкавай і дзівоснай з'явай. Без мовы не было б чалавека, яго дапытлівай думкі, якой было мала зямной прасторы. Яна сягала ў бязмежжа космасу, прагна ўзіралася ў зоркі, спрабуючы прачытаць таямніцу ўзнікнення сусвету. Пакуль чалавек ствараў мову, яна будавала ягоную душу, вучыла адчуваць і думаць вобразамі. З добразычлівымі іншапляменнікамі добра было абменьвацца таварамі, адначасова і непрыкметна ўзбагачацца новымі словамі, перанятымі ад чужынцаў. Плямёны прыстасоўваліся да умоў, імкнуліся выжыць і выхаваць нашчадкаў, агарадзіць іх ад чужога ўплыву. Бо дзіця, выхаванае на чужой мове, будзе любіць чужую больш, чым родную. Самыя мудрыя І памятлівыя людзі племені захоўвалі веды, перадаючы іх з вуснаў у вусны, з пакалення ў пакаленне. Са звычайных, будзённых слоў, сагрэтых душэўным цяплом, высвечаных фантазіяй, ствараўся неад'емны скарб народа. Мы багатыя нашчадкі, бо маем больш за 40 тамоў сабраных і выдадзеных твораў беларускага фальклору.